Список участников Гродненского областного отделения Союза писателей пополнился 2 новыми именами. В этом году такой статус получили поэтесса Ольга Ализар и прозаик Ирина Салата. О своих достижениях и творческих планах они рассказали на традиционной встрече в областной библиотеке имени Карского. К мероприятию присоединилась и Кристина Шевелева. Новых вітаем сяброў. Такую назву атрымала музычная сустрэча ў гонар таленавітых аўтараў, якія сёлета ўвайшлі ў склад Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі. Літаратурная прысяга, выстава дасягненняў і прадстаўленне твораў. У сценах навуковай бібліятэкі імя Карскага паэтэса Ольга Ализар і прозаік Ирина Салата расказалі пра сваю творчасць шырокаму колу прыхільнікаў беларускай літаратуры. Абедзве жанчыны уступілі ў саюз пісьменнікаў з уласнымі значнымі дасягненнямі. У кожнай налічваецца па некалькі выдадзеных кніг. Гэта традыцыйнае мерапрыемства, і мы яго ладзім дзеля таго, каб паказаць, хто прыйшоў у саюз пісьменнікаў, з якімі набыткамі, на якія тэмы яны пішуць, у якіх накірунках працуюць для дзяцей ці для дарослых, ці у паэзіі, ці у прозе, ці ў публіцыстыцы. І вось сёння прад публікай гродзенскую паўстануць 2 чароўныя жанчыны. І гэта якраз вельмі сімвалічна, што ў год жанчыны менавіта да нас прыходзяць таленавітыя жанчыны. Ольга Ализар пачала складаць вершы яшчэ падчас навучання ў школе. Паэтэса ўспамінае, што за запісаныя на старонках шыткаў радкі неаднаразова атрымлівала заўвагі ад настаўнікаў дакладных навук. Але прагу да творчасці нішто не змагло стрымаць. На сённяшні дзень яна мае ўжо 3 выдадзеныя кнігі і плануе прадставіць у гэтым годзе яшчэ 2. Натхненне знаходзіць у любові да радзімы і сям'і. У 2022 годзе у мяне выйшла першая кніга, яна была рускамоўная, таму што на беларускай мове на той час я не пісала. А у 22 годзе я моцна захварэла, мне здавалася, што гэта ўсё, таму ўсё, што ў мяне было, я сабрала ў адну кучку і пад адну вокладку. Вось. Ну, дзякуй Богу, ўсё склалася выдатна. Потым я пачала пісаць на беларускай мове, і ўжо ў мінулым годзе, у 25-м, у мяне выйшла ажно 2 кніжкі. Я дачка сінявокай краіны і у імя перамогі. А Ірина Салата, наадварот, пачала пісаць толькі пасля дасягнення пенсійнага ўзросту. Спачатку спрабавала свае сілы ў вершах, але па парадзе Людмілы Кебіч звярнулася да прозы. Так і атрымаліся першыя творы. Зараз яна аўтарка некалькіх гісторый для дзяцей і дарослых. У мяне 2 такія кніжкі пра прыроду ёсць. Вось гэтага я пачала, гэта не першая, гэта другая кніжка пра прыроду. Но тым не менш, вось я сама з ляснога краю, так, у 100 кіламетрах ад Гродна, і таму там усюды у нас лес. Гэта мяне вельмі цікавіць, такія маляўнічыя мясціны, шчара побач. Вось, і калі я туды прыязджаю, то адчуваю такое неверагоднае задавальненне ад таго, што вось прырода, яна як бы мне дае штуршок для маіх новых твораў. І новыя творы не прымусяць сябе доўга чакаць. Абедзве пісьменніцы плённа працуюць і ўжо рыхтуюць да выдання новыя творы. Кристина Шевелева, Андрей Белятка, тэлерадыёкампанія Гродна.